вялікі знак з'явіўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад яе нагамі, і вянок з 12 зорак. Яна цяжарная і крычыць ад болю ты родавых пакутаў. З'явіўся таксама другі знак на небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галовамі і 10 рагамі. І цмок стаў перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна сына мужчыну, які жалезным кіем будзе пасвіць усе народы. Яе дзіця было забрана да Бога і да ягонага трона. Вялікі знак з'явіўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад яе нагамі, і вянок з 12 зорак. Яна цяжарная і крычыць ад болю ты родавых пакутаў. Узнялася бітва на небе. Міхал і ягоныя анёлы змагаліся з цмокам, з вялікім цмокам. Ваяваў цмок і ягоныя анёлы, яны біліся, але не перамаглі. І не знайшлося ўжо месца для іх на небе. Таму скінуты быў той цмок, вялікі цмок, змей старадаўні, называны д'яблам і сатаною. Той, які зводзіць увесь свет, быў скінуты на зямлю, і разам з ім былі скінуты яго анёлы. Вялікі знак з'явіўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад яе нагамі, і вянок з 12 зорак. Яна цяжарная і крычыць ад болю ты родавых пакутаў. Калі цмок убачыў, што ён скінуты на зямлю, пачаў пераследаваць жанчыну, якая нарадзіла сына. Але тады жанчыне былі дадзены 2 вялікія арліныя крылы, каб яна ляцела ў пустыню на сваё месца, дзе яе будуць карміць час і часы і палову часу. Тады раззлаваўся ён на жанчыну, вялікі цмок, і распачаў бітву з астатнімі яе нашчадкамі, якія захоўваюць запаведзі Бога
і мають свідчення Єсуса.